У Беларусі працягваюцца суботнія прамыя лініі органаў улады. Сёння на пытанні жыхароў нашага рэгіёна адказваў старшыня гомельскага аблвыканкама Владзімір Дворнік. За 3 гадзіны паступіла 30 тэлефонных зваротаў. Асноўныя тэмы – зямельныя спрэчкі, якасць медыцынскага абслугоўвання і працаўладкавання. Пры гэтым вырашэнне большасці узнятых грамадзянамі пытанняў не патрабуе сур'ёзных фінансавых укладанняў і, па сутнасці, знаходзіцца ў кампетэнцыі мясцовых уладаў. Да старшыні аблвыканкама звярталіся наконт выканання правілаў паркоўкі каля рынкаў, рамонту даху прыватных пабудоў. Дарэчы, тэлефанавалі на прамую лінію не толькі з просьбамі, але і са словамі падзякі за раней вырашаныя праблемы. Напрыклад, у сакавіку гэтага года на прамую лінію губернатара звярнуліся жыхары Мазыра. Яны прасілі перанесці запланаванае будаўніцтва шматпавярховага дома па вуліцы Пралетарскай на іншае месца. У вызваленым ад новабудоўлі дварэ абяцалі разбіць сквер. Владзімір Дворнік прислухався до их меркавання и посприяв становчому вирашенню питання. Люди у отказ свою идею так само увосабляют у життя. Вы нам очень помогли в том, что вот мы победили. Сейчас у нас уже заложен сквер, тоже с вашей легкой руки. Опять же, благодарны вам очень. Все, вы живите, ничего не, пока да. Не переживайте. Владимир Андреевич, мы просим, пожалуйста, нам посодействуйте. Турники, брусья нужны и скамейки для сквера. Ну вот поручение я сделаю, здесь управляющая посмотрит, что там вам надо добавить для того, чтобы благоустроить этот уголок. Некоторые звороты на прямую линию в Огуле не потребовали практичного вырашения. Частка громадян цікавилася пэўнай информацией. Например, несколько звонков тычыліся будаўніцтва жилья на льготных умовах. У гэтых выпадках старшыня аблвыканкама информовал об магчымасці атрымать жилёвый кредит по ставках удвоя меньших за ставку рефинансования Нацбанка. Остатние звороты, взятые на контроле, будут разледжаны у ближайший час.